У тэатры беларускага радыё гучыць радыёпастаноўка «Свінапас» паводле аднайменнай казкі Ганса Хрысціяна Андэрсана, год запісу 1995. Твае выбрыкі. Чуеш? Гэты апошні. Калі не падыдзе, застанешся старой дзевай. Гэй, позвать сюды прынца. Не-не, і яшчэ раз, не. Я нікога не хочу бачыць, абрыдла. Все одно і тое ж. Прынцэса, якая вы прыгожая. Я кахаю вас, прынцэса. Чуеце, татачка, больш нікога не жадаю бачыць. Ваша вялікасць! Там застаўся апошні. Хто ён? Прынц адной замежнай краіны. Я сказала, нікога не хочу бачыць. Але ў яго незвычайныя падарункі. Падарункі? Так. Добра. Хай прынясуць яго падарункі. Паглядзім, што ў іх незвычайнага. Але ён просіць... Я зразумела сказала. Нясіце хутчэй падарункі. Чуеце? Я чакаю. Добра, хай будзе так. Прынясіце падарункі замежнага прынца. Але калі яны табе спадабаюцца, ты пойдзеш за яго замуж. Гэта маё апошняе слово. Зразумела? Замуж. Гэта яшчэ паглядзім. А хто ён, гэты замежны прынц? Як выглядае? Якое у яго каралевства? Вы ведаеце? Ведаю, ваша высокасць. Я ўсё распытаў. Ну? А каралевства яго вельмі маленькае, да таго ж небагатае. Вось чуеце, татачка? Небагатая. А вы замуж. Што яшчэ? Але род гэтага прынца вядомы ў свеце. І многія прынцэсы з удзячнасцю прынялі б яго прапанову. Дык у чым жа справа? Але ён, мусіць, закаханы ў вас, прынцэса. Закаханы? У мяне? Ну, добра. Нясіце яго падарункі. Вось, прынцэса, 2 срэбраныя куфры. З якога пачынаць? З якога? З левага. Што ў ім? Адчыніце. Зірніце, ваша вялікасць. У ім ружа. Ружа? Сапраўдная? Так, ружа. Цёмна-барвовая, з аксамітнымі пялёсткамі. Яна з куста, які расце на магіле бацькоў замежнага прынца. Гэты куст незвычайны. Ён цвіце 1 раз у 5 гадоў. І на ім квітнее толькі 1 ружа. Але затое вакол такі водар, што забываеш пра ўсе турботы і клопаты, непрыемнасці і нягоды. Ну, адкуль вы ўсё гэта ведаеце? Мне расказаў пра гэта сам замежны прынц, ваша высокасць. Але я не люблю ружаў. Не люблю. А асабліва сапраўдных. Я не выношу іх паху. Чуеце? У мяне ад яго баліць галава. Прыбярыце гэтую ружу. Зараз жа я загадваю. Цішэй, дарагая, супакойся. Паглядзі спачатку, што ў другім срэбным куфры. Адчыніце яго. Хуценька.
яна не сапраўдная? Что, ваша высокость, самое, что не есть сапраўдное. Это соловка. И он спевает так, нібыта ў яго горле сабраны все дзівосныя мелодии, якія ёсць на свете. Вы только послухайте. Цудоўна. Раскошна. Не бачу нічога незвычайнага в гэтых падарунках. Ружа, птушка, сі. Верните срэбраныя куфры замежнаму прынцу. Я не жадаю их больше бачыць. Дачка, але птушка. О, птушка! Выкіньце яе ў акно, хай ляціць сабе. Куды хоча, мне яна не патрэбна. І ты нават не хочаш зірнуць на чалавека, які прыслаў табе ў падарунак самае дарагое, што ў яго ёсць. А на што? Я не хочу нікога больш бачыць. Я не жадаю замуж. Добра. Добра, хай будзе так. Заставайся старой девай. Мне ўсё гэта надакучыла. Я больш не скажу ні слова. Всё! Я пайшоў. Старой девой. Ну и застануся. Кому от гэтага будзе горш? Толькі табе, татачка. Замуж, замуж, толькі і чую. Цікава, чаму гэта татачку так карціць выдаць мяне замуж? Яму, пэўна, абрыдлі мае выбрыкі і капрызы. Ну што ж, даражэнькі, гэта былі толькі кветачкі. Ягадкі яшчэ наперадзе. Я табе покажу замуж. Я тебе покажу, старая дева. Фрейлины, до меня. Идем гулять. Ваша королевская великость. Тут пришел человек, и он просит работы, згодны на любую. Шмат іх тут ходзіць, шукае работы. Хоць не, чакай. Нам, здаецца, патрэбны свінапас. Потребна, ваша королевская великость. Можно сказать, нават необходны. Терминова. Ну, дык пакліч таго чалавека да мяне. Паглядзім на яго. Зараз же, ваша королевская великость. Ты хто? Я? Чалавек. Ну, гэта я бачу. А хто твае бацькі? Адкуль ты? Бацькі мае памерлі. Я сирота. Жылі мы ў суседнім каралеўстве, але там няма ніякай работы. Вось я і прыйшоў да вас. Можа, што знойдзецца для мяне? Нам патрэбны свінапас. Ага. У нас багата, вельмі багата свіней. Вось. Іх трэба пасвіць. Ты зможаш? Гэта вельмі адказная і пачэсная праца быць каралеўскім свінапасам. Буду старацца, ваша вялікасць. Працаваць я ўмею, люблю, не грэбую нічым. Ну, заўтра ж і пачынай. А цяпер ідзі. Дякуй, ваша вялікасць. Вельмі ўдзячны вашай каралеўскай вялікасці. Фу, які мурзат.
твар чорны, быццам бы год не мыўся. А рукі ў сажы. Але свінням падыдзе. Здаецца, ўсё прайшло добра. Кароль не заподозрыў мяне. Я стану придворным свинопасом. Я принц замежной краины. Свинопас. Але чаго не зробіш дзеля кахання. Станеш нават свинопасом. Так, дзе ж мой чароўны гаршочак? А вось ён. Тут. Трэба, мусіць, есці што зварыць. Паставім яго на печ. Принцесса! Тут! Ау! Принцесса! Я вас принцесса! Не догнала! Где вы, принцесса? Да тут я! Ну! Тишей вы! Чуете? Августин, Августин. Моя любимая песенка. Я играю ее на фортепиано. Мой милый Августин, Августин, Августин. Слушайте, откуда чутно эта мелодия? А? Тихо. Здається, з каморки нового придворного свинопаса, принцеса. Свинопаса? Виходить, свинопас у нас едукований. Слухайте, зараз же нехай хто-небудь з вас пойде і спитає у гэтага свинопаса, што гэта за інструмент і колькі ён каштуе. Я хашу яго мець у сябе. Чуеце? Я загадваю. Аделіна, іди ты. Добре. Усё будзе зроблена, принцеса. Я ўжо бегу. Ой, ты придворный свинопас? Так, гэта я. Ой, гэта адсюль даносіліся спевы? Так, гэта спяваў мой чароўны гаршчочак. Горшочек. Ну, покажи. Калі ласка. Гэты? Так. Ты сказаў, ён чароўны? Так. Чаму? Таму што ён умее спяваць? Не толькі. Калі патрымаць руку над ім у той час, калі ён стаіць на печы, можна дазнацца, якая ў каго ежа гатуецца. Гэта ўжо цікава. А колькі каштуе гэты гаршчачак? Ён не прадаецца. Але яго хоча купіць сама прынцэса. Прынцэса? Што ж, я прадам ёй гэты чароўны гаршчочак за 10 пацалункаў. Гэта немагчыма. Альбо 10 пацалункаў прынцэсы, альбо так і скажы ёй. Ну, что он сказал? Что он сказал? Да я его у турму. Да я его
слухала. Слухаю, принцесса. Пойди и спытай, ці не згодится ён отдать чароўны горшочек за поцелунки моих фрейлин. Я хутка. Яе высокость принцесса пытае, ці не аддасцё свой вось гэты спяваючы гаршчочак за 10 поцелунков яе фрейлин. Фрейлин. Не, не, дякую, не. Альбо 10 поцелунков принцессы, альбо горшочек застанется у мяне. Так и передай своей принцессе. Зараз передам. Принцесса! Что? Ён згадзіўся? Ой, на жаль, не. Як? Ён патрабуе 10 поцелунков принцессы. Як гэта непрыемна. Ой, неприемно. Ну, але што зробіш? Прыйдзецца згаджацца. Дзе ён? Тут, принцесса. Зробім так. Вы, фрейлины, станьте вакол нас, каб ніхто не подгледзеў. Не так. Что вы не разумеете? Распните свои спадницы. Хутенько. Так. И усім заплюшить вочы. Не подглядывать. А ты, свинопас, подойди ближей. Кому кажу? Ну? Да я тут, принцесса. Бачу, не сляпая. 10. 10 и не на один меньше. Пачалі. 1, 2, 3, 4. Поглядим, что показывает наш чаровный горшочек. Поглядим. У канцлера борщ И тушеная яловичина. Глядите, у камергера Пироги с капустой. а у королевского повара котлеты. Ой, який приємний пах. Як і хочеться покаштувати. Ой, А я б не отмовилась от пудинга. Бачите? Його готують у шалца. ой, тихо. А у королевского крауца мясо по-французски с морквой. А на кухне у доктора сковорчать. Онь, котлеты из индейки. Ну что ж, могу сказать, что за такий горшочек не шкода поцелунков. Только тримайте язык за зубами. Я ж королевская дочка. Удалось. Яна згадзілася. Я атрымаў ажно 10 пацалункаў прынцэсы. Гэта нядократка згадзілася пацалаваць свінапаса за нейкі гаршчочак. Дзіва ды толькі. Але трэба яшчэ што-небудзь прыдумаць. Здаецца, у мяне была чароўная трашчотка. Калі яе пачынаеш круціць, гучаць вальс
Ці полька? Так, вось яна. Вось, здаецца, і прынцэсы са сваімі фрэйлінамі. Пакруцім трашчоткай мацней. Ниди играет. Вальс. Мой любимый танец. Цудовно. Это, здається, знов каморки свинопаса. Пойди зерни, Аделіна. Слухай, принцеса, я у мама. Спитай, кольки коштує. Тільки цілуватися я більш не стану. Досить. Ой, что ён сказал? Ой, что гэта гучало? Гэта принцесса, гэта чароўная трашчотка. Яна іграе ўсе вальсы і полькі, якія толькі ёсць на свеце. А што ён патрабуе ўзамен? Ён патрабуе гэта як гэта? Ён патрабуе 100. Што 100? 100 пацалункаў прынцэсы. 100 моих поцелунков? Ага. Ты он с глузду съехал? Ты что? Негодного. Хоть не. Я передумала. Треба ж неяк захвочваць мастацтва. А я королевская дочка. Иди, Аделина, и скажи ему, что за свою чароўную трашчотку ён атрымае 10 моих поцелунков, а астатнія ад моих фрейлін. Вось. Ага. Принцесса. Але нам гэта не по густу. Поцелунки нейкага свинопаса. Фу, королевского свинопаса. Ёсць розніца. Да таго ж, калі я магу цалавацца з ім, дык і з вамі нічога не здарыцца. І я плачу вам грошы, нарэшце. Не, принцесса. 100 ваших поцелунков, а не дык трашчотка застанецца у мяне. Але я... 100 поцелунков принцессы и зараз жа. Добра. Фрейлины, хутенько становитесь. Хутчэй, хутчэй. Ну, вот ступить станет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Что там за шум на дворы каля Хлеўчукоў? Ай, стары стаў. Не бачу. Дзе мае акуляры? І ў іх не бачна. Далёка. Трэба ўзяць маю падзорную трубу. Ага. Вось яна. Так. Не бачна. Далёка. Такі шум. Мабыць, нешта вясёлае прыдумалі. Пайсці паглядзець. Пайду. Бачу! Ганьба! Тата! Божухна! Моя дочка целуется со свинопасом! Прочь! Прочь с моего королевства! Не дозволю!
Не потерплю, не бывать гэтаму. Моя дочка и свинопас. Я сказал прэч. Няма больше для тебя места в моим королевстве. Свинопас! А ты гэта куды? Забирай яе. Прэч! Прэч! Моя дочка! Принцесса! И свина! Чого стоїш? Хіба не бачиш? Дощ! Подай парасоль. Я промокну. Я захворею. Але у меня нема парасольной. Да и не размокнешь. Як? Не с цукру. Не з цукру? Гэта ти мені? Принцесі? Да як ти одважився? Да я... Ты что, не чуешь? Не чую, не чую. А что? Бедная я, бедная. Несчастная, я несчастная. Никто меня не любит, никто меня не шкодует. Некому мне выйти замуж за того замежного принца. Ружа и соловка. Ой, какая я несчастная. Принцесса. Принцесса. Вы не познаете меня? Свинопад. А вот так? Принц. Это ты? Пробачьте, вы заміжний принц. Ой, як я рада, ваша високості, як я рада. Не-не-не-не-не. Не треба слов, принцесса. Я погарджаю вами. Вы не захотели выйти замуж за принца, хай себе не богатенького, але с добрым именем. Вы посмеялись из моих ружей, соловки, а свинопаса целовали за некие цацки. Так табе и трэба. Заставайся тут, под гэтым дождем, под гэтым дубом. Ты мне не потребен. Я смеюсь из тебя. Куди ти? А я? Я?